Вітаем. Вітаю, У добрый ранок. чым сэнс парадаў? Ну, увогуле, парады важныя не толькі для аўтакратаў, гэта увогуле рытуал, які можа аб'ядноўваць грамадства. Ага. Просто аўтакраты яго выкарыстоўваюць на сваю карысць. Ну, аб'яднанне можа быць або грамадства, каб все былі разам, або будьце за мной за павадыром. Ага. Ну, тут у дадзенай сітуацыі ёсць магчымасць не толькі аб'яднаць за павадыром, але яшчэ і паказаць, вот тыя, што ходзяць, падтрымліваюць дзяржаўную ідэалогію, ходзяць на парады і так далей, это нашы, это правільныя, а вось тыя, што не робяць гэтага, яны сумнеўныя, магчыма, ворагі, магчыма, калабаранты, магчыма, яны і гэтак далей. Лакмусовая паперка такая. Так. Але ёсць іншае выйсце, можна зрабіць, як Уладзімір Зеленскі. Мне падаецца, гэта проста мае апладысменты. Учора апублікаваны на яго сайце быў указ прэзідэнта Украіны. Указ, читаю по-украински. Указ президента Украины номер 374 про проведение параду в місті Москві. Враховуючи численні прохання з гуманітарною метою, окресленою в перемовинах з американською стороною 8 травня, постановляю дозволити 9 травня року такого-то провести парад в місті Москві Російська Федерація. Ну і далей удакладненне пра тое, што калі караценька перакладаць, ну не будзем бомбіць вось гэтую чырвоную плошчу, дазваляем вам, шановныя, пагуляцца ў вашай гульню. Там адліпа. І вось зараз адбываецца парад. Што гэта? Гэта тролінг такі? Ну, гэта ж не палітычны крок. Гэта паліттэхналогія, гэта сарказм. Безумоўна, тролінг, гэта, безумоўна, проста прыгожы жэст. Ага. Гэта мае сімвалічнае значэнне, але палітычнага ваеннага значэння гэта, безумоўна, не мае. Мы можам быць упэўненыя, што, негледзячы на гэты указ, расійскае міністэрства абароны і там іншыя структуры працягваюць вельмі клапаціцца тым, каб дроны не заляцелі на Красную плошчу. Ты казаў спачатку, што парады праводзяцца не толькі ў аўтакратыях, у дэмакратычных краінах таксама. Які сэнс? Вось, зразумела, з аўтакратыяй ўсё зразумела. Мы разам, мы вялікія і гэтак далей. А сэнс у дэмакратычных краінах? Ну, вось мы бачылі, напрыклад, парад у Злучаных Штатах Амерыкі. Ну, такое. Не абавязкова это можа быць парад, хаця бывае парад, бывае урачыстае мерапрыемства, якое аб'ядноўвае людзей. Напрыклад, учора Макрон ускладваў кветкі да магілы невядомага салдата, да помніка Дэ-Голю, і гэта было мерапрыемства, якое дапамагае памятаць пра тое, што было. Ну, гэта палітыка памяці, і гэта нармальна. Даволі часта парады перакрыжоўваюцца з палітыкай памяці, але тут узнікае пытанне. Парад, ну, гэта гонар, мы павінны чымсьці ганарыцца. Мы павінны быць перакананыя, што тое, што мы паказваем, яно выклікае захапленне, але можаце прыгадаць парады, якія былі ў Мінску недзе ў 15-14 гадах, калі там керамін правозілі прадукцыю і гэтак далей. Гэта выглядала, ну, не зусім зразумела. З аднаго боку, это дасягненне народнай гаспадаркі, а з другого боку, якое дачыненне это мае да Дня незалежнасці або да Дня перамогі? А якую вось галоўную мэту прапагандысцкую спрабуе неяк падкрэсліць для грамадства дзяржава? Вось, напрыклад, тое, што мы называем пабедабесие, ці тое, што называецца... Ёсць розніца пабедабесие, патрыятызм ці свята памяці. Вось якая асноўная, напрыклад, у Пуціна, у расейцаў, у Крэмля мэта? Што яны хочуць сказаць грамадству? Ну, насамрэч, яны будуюць гісторыю чорна-белую. Была перамога над фашызмам, это мы перамаглі, і мы воевалі. Вот як уже зараз перыядычна гучыць нават у беларускіх некаторых каналах, з аб'яднанай Европы. Ну, бо Гітлер — это аб'яднаная Европа. Але насамрэч, а што ў гэтай Европе было? Не было тых, хто воевал з Гітлерам? Можа быць, былі тыя, што пачалі воеваць з Гітлерам раней за Савецкі Саюз. Тут все складана, але калі будуецца такая карціна свету, яна можа быць даволі пераканаўчая, бо яна накладаецца на тое, што выкладалі дзядам, бацькам,
а цяпер дзеці ў школьных падручніках бачаць прыкладна адно і тое ж. І калі не вдавацца в падрабязнасці, калі ўжо згубілася сувязь пакаленняў, бо ну, вот колькі зараз ветэранам вайны, вот недавно былі дадзеныя, апублікаваныя, там 91, 97 гадоў, это тыя, хто зараз застаўся жывы. А колькі ім было тады? Гэта былі вельмі маладыя людзі. І такіх людзей мала засталося. Это сотні чалавек, тых, хто могуць жывую памяць перадаваць у сям'і. І вось калі гэтая у сям'і памяць, нітачка памяці губляецца, то можна ўкласці розныя сэнсы. І вот Пуцін, кремлёвская прапаганда, Лукашенко, беларуская прапаганда, яны будуюць розныя карціны свету, але яны синхронизованные ў значнай ступені, яны абапіраюцца на савецкі міф пра Великую Отчинную войну, яны абапіраюцца на подвиг советского народа, правда, зараз это уже в России это русский народ, в Беларуси это все еще советский народ узгадывается, але ў Беларусі з'явілись дадатковыя накірункі, геноцид беларускага народа і гэтак далей. То бок, насамрэч, вот эта вот палітика памяти аўтакратаў і Пуціна і Лукашэнкі трошки адрозніваецца. А чаму менавіта Великая Отчинная? Для Беларусі, зразумела, у нас ёсць гэта вось кожны чацвёрты, партызаны, культ беларускага народа, як і яго подзвіг, і сапраўды кожная сям'я разумее, што гэта было. Але ў Расіі ёсць удзел там і Першая мировая, і яны там усялякіх там гераізмаў панарабілі. Вялікая краіна, шмат было войнаў. Чаму яны ўсё роўна абіраюць Великую Отчинную войну? Ну, глядзіце, насамрэч, Першая сусветная вайна для России не такая пераканаўчая для прапаганды, яна вельмі важная для таких вот крайніх патрыётаў, а для астатніх, ну, гэта ж было разбурэнне імперыі. Это ж было, ну, фактично параза ў вайне. Нягледзячы на тое, што Антанта перамагла, але это была параза ў вайне, бо Расія не здолела пакарыстацца пладамі гэтай вайны. Увогуле было же пытанне, ці не дойдуць до Москвы гэтыя розныя супастаты з розных бакоў. Все вельмі складана. І грамадзянская вайна накладаецца. Гэта не пра памяць, не пра тое, як пакутвалі людзі, то бок яны ў першым міры пакутвалі, а для іх важны міф пераможны. Як са святкаваннем 23 лютага, якое, ну, фактично придумано з нічога, хутчэй нават з таго, што была параза Краснай арміі ад нямецкіх захопнікаў у той момант. Неважна. Вот для беларускага боку ёсць іншы важны момант. Памятаеце, можа быць, яблыневыя кветачкі з'явіліся ў 14-15 годах. Беларускі бок, рэжым Лукашэнкі спрабавалі трошки аддаліцца ад георгіевскай службы ў Маскве. А мы не пайшлі так, хустачкі георгіевскія. Так. Але пасля 22-го года і вот асабліва зараз ужо асабліва не адмаўляюцца. Беларускія чыноўнікі ўсё ж таки будуць з яблыневым кветачкамі, але уже ёсць і бессмяротны полк, вот в Гомелі, напрыклад, і все там падобнае. І гэта все разам працуе ўжо такое, ну, мы не можем вам забараніць хадзіць з георгіевскім. Хотите рабіць, але, ну, это робяць рускія, расійскія структуры, Россотрудничества і так далей, рускія дома ў розных гарадах Беларусі, але беларускія чыноўнікі, ну, просто не пярэчаць гэтаму. Раней пярэчылі. Трэба нагадаць, што краіна, якая прайшла ўсю вайну ад 1 верасня 39 года по 2 верасня 45 года, гэта Великабрытанія. Вось краіна, якая была, з чаго ўсё пачалось і на чым ўсё скончылася, ну, скончылася на Японіі, ну, так. Але, ну, учора святкавалася заканчэнне Другой светной войны на еўрапейскім кантиненте. На еўрапейскім кантиненте, так. І вось яшчэ такая цікавостка, тэрмін «победобесие» был придуман российским святаром Георгием Митрофановым у 2005 году, и потом он набыў распаўсюджванне у 2014 году у сувязі з варваннем, з анексіяй Крыма. России. Вось такая... Ну, гэта сапраўды з'ява. Яна вось тычыцца... Я памятаю заўсёды гэтыя налепкі «На Берлін можем повторить». Гэта ніколі ты не можаш сабе ўявіць, што нехта ў сваім мозгу можа такое зрабіць. Хто ты такі, каб нешта там паўтараць? Гэта чыста расійская такая? Не зусім, не толькі чыста расійская, але гэта тэхналогія, якую выкарысталі расіяне, бо, у прынцыпе, ёсць такое адчуванне, вот мы перамаглі, але мы жывем горш. Мы перамаглі, але што мы маем?
Ну і гэтак далей. І тут вот трэба чымсьці ганарыцца. І калі падкідваецца ідэя, што я магу ганарыцца, седзячы на канапе, нічога не робячы, і, можа быць, ну, працуючы толькі для того, каб заплаціць за кватэру і за ежу, ну, асабліва нічога не значу ў гэтым быццам бы жыцці, мне трэба на нешта абаперціся, бо мне трэба свая значнасць. Вот мне прапануюць нейкія варыянты. Мне не прапануюць варыянт палепшыцца, вырасці, дасягнуць чагось. Мне прапануюць далучыцца да таго, што было зроблена іншымі. Ну, стаяць на плячах гігантах — это заўсёды нармальна было, это выкарыстоўваецца дзе заўгодна, але тут стаяць на плячах перамогі продкаў і ганарыцца тым, што ў меня былі такія продкі. І гэта, ну, не супярэчыць таму, што мы вучым у школе, што нам закладваць літаратуру ў галаве, але ці ёсць тут магчымасць майго паляпшэння, майго росту. І тут хутчэй аказваецца, што я такім чынам падпісваюся пад то, што мне прапанавалі, і проста ганаруся без стварання чагосьці канкрэтнага. У выніку такое працуе, бо калі б нам прапанавалі ганарыцца тым, што я вывучыў ядзерную фізіку, то, напэўна, было бы больш складана. Ну, так. А ці акрамя вось гэтых кветачак яблыні ёсць нешта аўтаномнае ў беларускай прапаганды, чым яны могуць адрознівацца ад расійскага ракурса? Нешта, у чым Беларусь у гэтай сваёй памяці ці пераможным нейкім прапагандысцкім наратыве адрозніваецца ад Расіі? Так, ёсць. В России вельмі замалчивается гісторыя пра власовцев. Просто яна... Сцяг, напрыклад, расійскі цяперашні сцяг, гэта ўласаўскі сцяг. Але пра гэта не хочуць гаварыць, бо гэта не ўкладваецца ў карціну света. А у Беларусі, паколькі Лукашенко у траўні 95-го года дасягнуў магчымасці памяняць дзяржаўную сімволіку і вярнуў такі не савецкі варыянт дзяржаўнага сцяга, а адмяніў нацыянальны бел-чырвона-белы. І вось цяпер трэба было для дзяржаўнага апарата запляміць бел-чырвона-белы сцяг. І вось таму толькі узгадваецца тое, што была калабарацыя, калабаранты карысталіся гэтым сцягам. Хаця, ну, пераканаўчых доказаў таго, што гэта была нямецкая дзяржаўная палітыка на акупаваных тэрыторыях, ну, не прадстаўлена. Ёсць сапраўды на тэрыторыі былі людзі, якія будавалі школы, была паліцыя, было шмат што было добрае, было кепскае. Ну, напрыклад, з добрага тады дапусцілі магчымасць існавання рэлігіі, бо Савецкі Саюз забараняў хадзіць у царкву, і яны былі закрытыя, на акупаваныя тэрыторыі былі адкрытыя. І вось, калі мы пачынаем не толькі чорна-белымі вачыма глядзець на гэтую гісторыю, не праз такія акуляры, а як яно ёсць, то мы бачым, што акупанты, канешне, не імкнуліся даць дабро акупаванай тэрыторыі, але яны не бачылі сэнсу забараняць тое, што людзям было патрэбна. Рабіце, што хаціце. Так, ну, калі это нам не перашкаджае. А ці ўвогуле зараз у грамадстве, у беларускім грамадстве, ці ёсць запыт на гістарычную праўду? І так і не. З аднаго боку, былі цэлыя хвалі, калі людзі імкнуліся нешта такое даведацца. Гэта першая хваля была такая заўважная падчас перабудовы. Потым была хваля беларускага адраджэння, калі людзі спрабавалі разабрацца, адкуль мы пайшлі, куды мы ідзем, хто мы такія. Ну і ў 20-м годзе таксама людзі з невядома адкуль дасталі бел-чырвона-белыя сцягі. Ніхто не мог зразумець, адкуль все это взялося, але это взялося. Прычым это взялося не па закліках нейкіх канкрэтных людзей, людзі самі это прынеслі. Таму відавочна, што цікаўнасць была. І вот эти вот дваравыя сустрэчы, вот піццё гарбаты ў дварах, у тым ліку з гісторыкамі, з філосафамі, спевакамі і гэтак далей, яны часта падымалі пытанні пра тое, што ёсць Беларусь, хто мы такія. Зараз, напэўна, ёсць пэўнае такое памяншэнне такой цікаўнасці, але это не значыць, што назаўжды.